Мяне зовут Шаўчук Настя. Я з гімназіі нумар 28 5 А класа. Уладзімір Дубоўка. Ноч наплакалі бярозы. Ноч наплакалі бярозы, нашумеў чарот, надышла ліловай крозай, стала над гарой. Разліліся, развіліся вокал туманы, і на кветках, і на лісці усе яны, яны. Струн кранае тихі вецер, доля ў іх мая. Ты право, што сніш увець, кветка любая. Ані слову, ані гуку не чутно ў адказ. Шле зязюля ку-ку, ку-ку у засмучоны час.